Прыгажосць. Адзін гаварыў: «Прыгажосць квадрат». Убачу, калі я вуглы прамыя, адразу раблюся нешчотне рад, што нават пад сэрцайкам нешта ные. Пярэчыў другі: «Прыгажосць ёсць круг, і сонца святло пасылае за краты, і ты памыліўся, шаноўны друг, калі палічыў прыгажосць квадратам». А трэці крычаў: «Прыгажосць ёсць ромб, трохкутнік, о не, піраміда, кропка». Грымеў шматгалосы натоўп, як гром, і раптам падняўся мудрэц нетаропка. І ціша настала, нібы ў бары, спрачацца няма прычыны. «Усё прыгажосць, — прашаптаў стары, — такая яна, якімі глядзяць вачыма». Песня про поэта. Вершы пішуцца, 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 пішуцца. Спярша пішуцца лёгка, бо пішуцца вершы, як дыхаецца. А пасля, як той воўк, сцяжкамі, радкамі абложаны. Ні апошні твой верш, ані першы табе не паможа ўжо. Ацяжараць баластам душу векавечныя вобразы. І свядомасць балюча атручана смагай да абразоў. О, пречистая Дева Мария, Збавителю Христе мой, не отриньте нигде, не покиньте поэтову истину. У жыцці ён дзіця, немаўля, это слово от вас ішло. Было слово спярша, была цемра пасля, а за імі жыццё пайшло. Ён не свет, ён паэт і пасланы багамі, каб сведчыць іх. Ён як той Іоанн, яго слова ёсць плоть, плоть спрадвечная. Вершы шчэрацца, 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 шчэрацца пашчамі. Ты яшчэ разок, яшчэ разок, яшчэ разок пастку сам. Ты пракладваў свой лёс адмыслова пагубнымі вершамі. Пазаўчора збылось, вершы поўныя слёз над магільным завершаны. Вершы пішуцца, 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 пішуцца. Спярша пішуцца лёгка, бо пішуцца вершы, як дыхаецца. А пасля, як той воўк, сцяжкамі, радкамі абложаны. Ні апошні твой верш, ані першы табе не паможа ўжо.